Дарагія браты і сёстры і ўсе людзі добрай волі, сардэчна віншую вас з вялікім і светлым святам, Пасхай, і звяртаюся сёння да кожнага з вас са словамі велікоднага прывітання. Христос уваскрос! У васкрасенне Хрыста самае радаснае і доўгачаканае свята ў літургічным годзе, бо дорыць нам асаблівую радасць ад усведамлення перамогі збаўцы над апошнім ворагам, смерцю, і дорыць упэўненасць у нашай несмяротнасці і вечным прабыванні ў нябесным валадарстве. Добры Бог дараваў усім людзям вечнае жыццё, але каб быць годным гэтага вялікага дару, чалавек павінен праявіць намаганне, зрабіць рашучы крок насустрач Хрысту. А ў Хрыстовым касцёле ёсць усё неабходнае для дасягнення гэтай мэты. Ён, як любячая маці, адорвае сваіх дзяцей усім, што карысна для збаўлення, звяртае да нашых сэрцаў добрую навіну Евангелія, навучае нас словамі мудрасці, асвячае нас святымі сакраментамі. З моманту Христовага ўваскрасення кожны хрысціянін у любых жыццёвых абставінах можа спадзявацца на ўсемагутную Божую дапамогу. З Богам мы можам пераадолець любыя цяжкасці, бо кожны з нас, дзякуючы васкрасенню Пана, атрымаў адвагу і ўслед за апосталам Паўлам можа ўсклікнуць: «Я усё магу ў Езусе Хрысце, які мяне ўзмацняе». Жадаю, каб вера ў Езуса ўваскрослага жыла ў сэрцы кожнага з нас. Няхай жа ў гэтае радаснае свята кожны чалавек адчуе асаблівае шчасце, адчуе любоў Бога, зразумее сэнс жыцця і моц еднасці, адкрые сэрца, у якім народзіцца вясна надзеі, што нясе ўсім хрысціянам святы юбілейны 2025 год. Христус уваскрос! Сапраўды уваскрос! Аллелуя!